Доброго ранку. Усім салют. А я ось так і ось так. Рада вітати вас у нашому доброранку. Лесик, що я бачу? А що ти бачиш? Ні-ні-ні, сюди ще нельга. Думаю, Кася має на увазі, що бачить тебе за незвичайним для тебе занятком. Ти захопився комп'ютерною гульньою, так? А чому не вчишся? Інформацію не шукаєш? Тому що я відкрив для себе цікаву гульню. Так, а коли пойти сюди? О, тут можна поповнити енергію. Зараз, ось так. Тепер я докладно узровень пройду. Ну, Лесик, ну, розумник, а ну, закривай зараз же свій комп'ютер. Ти що, не бачиш? Доброранок почався. Лесик, сапраўды не вельмі ветліва гуляць, калі ўсе наші гледачы ўжо сабраліся. І чекають, що ми будемо ділитися з ними позитивом і створити добрий настрой. Ну так поділіться і постарайте трошки без мене. Я не можу оторватися. Хутче, бігу. О, привіт. Ой, Максим, мені здається, нам треба серйозно подумати, як Лесика, гульця, від комп'ютера оторвати. Ён нас амаль не чує. Давай пакуль гледачам мультик включым, а самі прыдумаем, што рабіць будзем. Добра прапанова, уключай. Ага, тут пастка. А я її обійду. Ніхто мене не зловить. Ось. Сябры, у нас тут проблемка. Лесик у комп'ютері заліп. І ми з Максимом ніяк не можемо придумати, як його відляпити. Пакуль мультик ішоў, мы думалі, але нічога не прыдумалі. О, Максим, а давай у нашего новоявленного гульца компьютер заберем. Мы удвоих с одним Лесиком справимся. Не, Кася. Думаешь, не справимся? Ты ж спортсмен, а я девчонка не слабая. Гэта так, але забіраць камп'ютер нельга. Трэба дамаўляцца. А я ось тут нырну і проплыву под водой. І комп'ютерним монстром до мене не дотягнуться. Ось які я молодчина. Ай да Лесик, ай да розумник. Ну давай поспробуем домовиться. Хотя гэта буде, здається, складана. Лесик, послухай, ти вихований хлопчик. Чому поводиш себе неветливо? Тобі докладно було б неприємно, коли б я чи Максим так поступили. Ти прийшов, а на тебе уваги не звертають. І глядачі лічать, що так нельга. Іх послухай. Не, мяне не падманеш. Гэтыя расліны атрутныя. І не буду я у іх хавацца. Ну, усё. Апошні сродок. Лесик. Вось мы з глядачамі зараз як пакрыўдзімся, і наступны добраранак правядзем без цябе. І не толькі наступны. І застанешся ти без сяброў са сваёй камп'ютарнай гульнёй. Без сяброў? Толькі з гульнёй? Так. Ой, не, я не хочу без сяброў. Прабачце. Ура! Спрацавала! Здаецца, наш разумнік ізноў з намі. Так, з вами. А што будзем рабіць далей? Я яшчэ раз прашу прабачэння, я гатовы весці добраранак. Вось і добра, толькі спачатку растлумаеш нам і гледачам, што гэта было. Вельмі цікава будзе паслухаць, чаму ты улез у камп'ютарную гульню так, што цябе прыйшлося літаральна за вушы адцягваць. Справа ў тым, сябры, што ўчора я, як заўсёды, пачаў рыхтавацца да праграмы, стаў шукаць цікавую інфармацыю. І цябе прымагніціла камп'ютарная гульня, якую ты выпадкова адкрыў, так? Не так. Я чытаў пра розныя хобі, і мяне вельмі здзівіла, што камп'ютарныя гульні, калі не праводзіць за імі шмат часу, гэта вельмі карысны занятак. І ў чым яго карысць? Оказывается, разумны геймер адрозніваецца кемлівасцю, хуткасцю рэакцыі. Ён можа крытычна мысліць, хутка прымаць правільныя рашэнні. Нічога сабе! Я пра такія здольнасці гульцоў не думала. Вось і я не думаў. А яшчэ ў сеткавых гульнях трэба ўмець дамаўляцца з іншымі гульцамі, узаемадзейнічаць са сваёй камандай, весці перамовы з супернікамі і наладжваць з імі кантакт. Гэта сапраўды карысныя навыкі. Вось і я аб чым. А яшчэ ў будучым геймеры могуць стаць крутымі праграмістамі, таму што яны добра разбіраюцца ў камп'ютарах.
І ти вирішив паспрабаваць пагуляць? Так, вырашыў, выбраў цікавую гульню. І мяне, як ты, Кася, правильно сказала, прымагніціла. Прабачце яшчэ раз. Што ж атрымліваецца? Камп'ютарныя гульні – гэта занятак сапраўды цікавы, а калі яшчэ і карысны. Вопытным шляхам я выявіў, што для гульняў трэба адводзіць строга абмежаваны час. І як бы не хацелася пагуляць яшчэ, уставаць з-за камп'ютара трэба тады, калі запланавалі, і не на хвілінку пазней. Гледзячы на тое, як ты адрываўся ад камп'ютара, думаю, дзеткі гэта ўжо зразумелі. Я вінаваты, больш такога ніколі не будзе. А зараз, калі вы больш не злуяцеся, давайте я вам і нашым гледачам мульцік уключу. Один мультик ты уже пропустил. Як гэта? А так, ты па самыя свае доўгія вушы ўехаў у сваю гульню, так што нават нас не бачыў і не чуў. Ой, гэта дрэнна. Сябры, ніколі не рабіце так, як я. Мы тебе уже даровали. Давай, Лесик, уключай новый мультфильм. Лесік, вось ты казаў, што шукаў для сябе цікавае хобі. Не для сябе. Маё хобі чытаць. І я дня не магу прапусціць, каб не прачытаць хоць некалькі сторонак. Добра табе, ты хобі знайшоў. Максим таксама. Это правда. Мое хобби футбол. Футболу я присвячаю увесь вольный час. А можа, калі вырасцеш, тваё хобі стане прафесіяй, а ты сапраўдным футбалістам. Гэта даволі часта бывае, калі хобі становіцца прафесіяй. Хлопчыкі, дапамажыце. Я не знайшла яшчэ хобі для сябе. Дык вось для таго я і шукаў інфармацыю пра заняткі для душы, каб такія дзеткі, як ты, Кася, вызначыліся, чым ім цікава будзе займацца. Тем более, что зараз каникул, самый час шукать себе хобби. Рассказывай, Лесик, какие цікавые незвычайные занятки ты знайшоў. Толькі камп'ютарныя гульні нікому не прапаноўвай. А то і можа здарыцца так, як з табой пачатку праграмы. Пра камп'ютарныя гульні мы ўжо пагаварылі. Імі можна захапляцца, але ў меру. И не сидеть увесь вольный час перед компьютером. Дык чым мне заняцца? Давай, прапановай, разумнік. Думаю, табе, Кася, спадабаецца займацца фрызлайтам. А што гэта такое? Ніколі не чула. Ну, у перакладзе фрызлайт гэта святло, якое замерзла. А мастацтва гэтае называюць маляванне святлом. Гэта фотаздымкі просто зробленыя неяк асабліва? Ты правильно здагадаўся, Макс. Гэта прыгожы светлавы эфект, які выглядае як сапраўднае чараўніцтва. Гэта могуць быць і фотаздымкі гарадскіх вуліц са светлафорамі, фарамі машын і ліхтарамі, зробленыя незвычайным спосабам, і сапраўдныя малюнкі святлом. Ой, якая прыгажосць! Вырашана, я хачу навучыцца маляваць святлом. Кася, думаю, Лесик не толькі такое хобі табе можа прапанаваць. А мне іншае не патрэбна. Мне спадабаўся гэты, і як ты кажаш, Лесік? Фрызлайт. Ага. Думаю, святлом можна намаляваць не толькі асобныя кадры, але і цэлы мультфільм. Лесик, добра, што ты пра мультфільм загаварыў. Самы час глядзець чарговы. О, сапраўды, глядзім. Сябры, віншуйце мяне! Я з дапамогай Лесіка знайшла хобі. Буду займацца прасцей кажучы, маляваннем святлом. Пачну рабіць цудоўныя фотаздымачкі. А якія яшчэ цікавыя заняткі для душы ты, Лесик, можаш прапанаваць? Можна заняцца посткросінгам, абменьвацца паштоўкамі з незнаёмымі людзьмі з усяго свету. Вельмі цікавы занятак. Можна навучыцца даваць другое жыццё рэчам. Пластикавая бутэлька, напрыклад, можа ператварыцца ў вазон для кветак. Старое адзенне і абутак у самыя неверагодныя рэчы і нават прадметы інтэр'еру. Гэта сапраўды выдатнае хобі, і карыснае, і цікавае. А яшчэ... Ой, стоп! Лесік, спыніся! Чаму гэта? Таму што мне ўсё падабаецца, што ты прапануеш. Я ўсімі гэтым спраўна хачу займацца. Кася, ты пакуль мультфільм паглядзі, а потым вырашы, што з гэтага табе больш падабаецца. І для вас, сябры, мультфільм. Так, хлопчыкі, усе
Все, я придумала. Что? Я за лето паспрабую розныя заняткі. І святло маляваць, і старыя рэчы перарабляць, і паштоўкі адпраўляць. Гэта ты добра прыдумала. Пазаймаешся і вызначыся з тым, што табе больш падабаецца. І вы, сябры, зрабіце так, як Кася. Знайдзіце сабе хобі за лета. Можете пачынаць шукаць з сённяшняга дня. Няхай яно будзе цікавым і незвычайным. А мы сустрэнемся, як заўсёды, зранку У нашым добраранку! А напрыканцы яшчэ адзін цікавы і вясёлы мульцік. Глядзім.